Привітанечка. Не знаю, купили, взяли где-то. У Никиты спросили. Никита притащил.
что, сябры, рады вітаць вас сегодня у чароўным городе у Минской области. Это город Копыль, где сегодня крукачы отправились на выправу, каб згуляць у матче 1/32 финалу Кубка Беларуси, розыгрыша 25-26 супраць футбольного клуба «Бабоўня». Гэты матч для вас будут комментовать я, Алексей Борисевич, и сегодняшний мой напарник Антось Вакульчик. Антон, вітаю тебя моцна в гэтым чароўным горадзе сёння. Вітаю, Лёша, вітаю, шановные сябры. В комментариях под трансляцией, обовязково у чате нават под трансляцию взаимодейничайте с нами. Под трансляцией вас, як завжди, чакае посылка на Donation Алёс, каб падтрымаць, ахвяраваць, дапамагчы нам паляпшаць гэтыя самыя трансляцыі, бо, як вы ведаеце, часам здараюцца праблемы. На поле ў наступным складзе. Брамнік, нумар 1 Вячеслав Статкевич. Гульцы ў поле. Нумар 5 капітан каманды Павел Лазовскі. Нумар 9 Зміцер Каваленя. Нумар 11 Максим Проташчык. Нумар 13 Ягор Станислав Грицкевич. Номер 44 Вячеслав Данилевич. Номер 77 Владислав Пушкаров и номер 98 Ягор Сверихин. Головный тренер команды Владислав Ляшчук. Сённяшні гульні паказвае, што будзе першы у гэтай гульні кутнік. І будзе выконваць яго Коскі Наміката. Дарэчы, калі ўжо ўзгадалі суддзяў, зараз пасля гэтага кутніка пабачым, як ён скончыцца. Прадставім вам і судзейскую бригаду сённяшняй гульні. Падача, тут першыя мячы. На мячы Микита Кухцик. На жаль, мяч летіць вышэй брамы. І брамнік Бабоўні Вячеслав Статкевич будзе ўводзіць мяч ад сваёй брамы. Судзейская бригада сённяшняй гульні. Галоўны суддзя Олег Гурченко. Суддзі на лініі Ілля Ржэўцкі, Андрей Дегтяренко. Чацвёрты суддзя сённяшняй гульні Александр Сяўрук. Інспектор матча Борис Ковалевскі. Бачым, мяч вярнуўся ў нашу штрафную. Тут добра гуляе наш капітан Януш Ладыцька, выбівае мяч за межы поля. А от на карысць Бабоўні. Вяртаюся, Антося, це белый эфир, як завжди, по традиції, ўжо апошніх матчаў не можем мы без проблем господарства. Не от нас все залежить, насамрэч, уже просто максимально старое абсталяванне, якое вельмі регулярно вылетае. Перед матчем все тестили, все добре, все супер. А з початку матча, бачите, почала у нас электричность зникать, камера не сілкується. Ось такі прикол видає наше абсталяванне. Тому по традиції закликаю вас підтримувати нас не тільки словом, але й справою, і грошима.
Ну што, спадзяюся, далей все будзе ў парадку. Антось, ты уже, я так разумею, агучыў все, што толькі магчыма, і судзейскую брыгаду. У нас сёння між тым на чале судзейскай брыгады чалавек досыць сур'ёзны, Олег Гурченко, гэта чалавек, якого прызналі найлепшым суддзём чэмпіяната Беларусі ў Магілёўскай вобласці ў мінулым годзе. Небяспечна было ля нашай брамы, але Віталь Загнатой спакойна забірае гэты мяч у рукі. Сёння бачым Віталю ў складзе стартавым выходзіць, хаця былі пэўныя у нас сумневы, хваляванні, што пасля мінулага матчу мусіць трэба будзе аднаўляцца Віталю пэўны час, але ж не, бачым, сёння ў старце выступае Віталь. Ну што, Антось, як пакуль уражанне ад горада, давялося пагуляць, паглядзець гэты цудоўны гарадок. Я сапраўды ў поўным захапленні, як ты? Ну, можна сказаць, не вельмі пашчасціла, толькі, як кажуць, часткова. Але што ўбачыў, то ўсё спадабалася. Упершыню я ў гэтым горадзе, спадзяюся, ў будучыні магу таксама набыць гэты горад яшчэ раз, і тады ўжо пабачу, развяжу яго як след. Серый, на морозика твой трошку, может быть, ператрымаў мяч, былі партнёры патэнцыйныя пад адкрыванне, але ж левым флангам працягваецца атака нашай каманды, ёсць парушэнне правил, па-за межамі штрафное яно было, то бок штрафны мы зараз з вами будем назіраць, не пенальці. Хацелася б нам з вами верыць, ці ўсё ж таки пенальці? Мне падаецца, ўсё-таки пенальці. У штрафной збілі Яна Камарова. Нічога сабе. А мне так адсюль здавалася візуальна, што па-за межамі штрафной гэта ўсё было, не пенальці, сапраўды. Будзем мы назіраць, і да, напэўна, пасля гэтага падзялюся, прыгадаю я свае ўражанні, бо ўжо не першы раз даводзіцца мне быць на футболе ў Капылі. А пакуль бачым для мяча хто? Ілля Зайцаў. Так, Ілля Зайцаў. Хаця на полі штатны пенальтыста ёсць. Я пра Яну Шаладучку. Але тым не менш памятаем мы з тобой, што цягам мінулага сезону Ілля таксама рэгулярна выконваў пенальці. Здаецца, нават рабіў гэта выключна дакладна. Не памятаю, як ён памыляўся з кропкі. Хаця зноў жа сябры дапамагаеце, выпраўляеце, калі мы з вами памыляемся. Я так разумею, у нас не толькі заўзятары Крумкачоў на гэтай трансляцыі, але і заўзятары Бабоўні, нейтральныя заўзятары. Таму, сябры, адпісвайцеся, як што будзем учацца з вами ўзаемадзейнічаць абавязкова. А пакуль у нас намячаецца дуэль Вячеслава Статкевіча і Іллі Зайцева. Хітры такі Ілля, разбег быццам бы пад левую робіць, але хутчэй за ўсё будзе прабіваць правый, куды ж праб'е. І на 8-й хвіліні матча адкрываюць лік Крумкачы. Віншую вас, сябры, вось такі ўпэўнены пачатак у выкананні нашай каманды. Хаця зноў жа нас у каментарях заклікаюць глядзець вар, праглядаць гэты момант. Ну, на вялікі жаль сёння вар не падвезлі, хаця мы моцна яго з вами чакалі. Я думаю, в соцсетках Крумкачоў мы з вами можам паглядзець гэты момант у паўтор. Я думаю, прэс-служба засняла гэты момант яшчэ лепш, чым на нашай з вами трансляцыі. Але канстатуем факт, 8-я хвіліна, лік робіцца 1-0. І калі не памыляюся, гэта першы мяч Іллі Зайцева ў гэтым сезоне. Так, калі вы зараз падняли, кажуць, свае архівы, так, першы гол у гэтым сезоне для Іллі Зайцева. Ну што ж, спадзяемся, гэта будзе яго не першы ў гэтым сезоне мяч. Хацелася, каб не першы і ў гэтай гульні. Ну, зараз парушаюць правілы нашыя гульцы на газоне гулец-капыльскай каманды. Паглядзім, хто гэта. Гэта нумар 11, Максім Праташчык. І вельмі небяспечны штрафны будуць выконваць гаспадары сённяшняй гульні. Ну так што, зноў жа, ёсць пауза. Антось, прыгадаю я свае асабістыя ўспаміны. Давялося б мне быць ужо на гэтай арене 2 гады таму. Небяспека ля нашай брамы не разрушаюць абстаноўку. Нашы футбалісты, ёсць магчымасць бегчы у контратаку. Расціслаў Серы ў барацьбе ўсё ж такі саступае. І што, становіцца па-за гульнёй, напэўна, запаліў бакавы. Я трошку не звярнуў увагі, Антось, выпраўляй мяне, калі што. Хутчэй за ўсё было парушэнне правілаў, на мой позірк, зафіксаваў сённяшні арбітр Олег Гурченко Расціслава Серага. Дык вось, ладно, прыгадаю я свае ўражанні. 2 гады таму давялося мне тут пабываць на матчы. Гэта быў матч Бабоўні, якраз такі зноў жа супраць Чэрвеньска Коласа. І што цікава, у тым матчы, які скончыўся з лікам 1-0 на карысць Коласа, адзіным мячом адзначыўся сённяшні
асістэнт галоўнага трэнера, таксама чалавек, які яшчэ рэгулярна выходзіць ужо хоць і не ў стартавым складзе, але на замену. Гэта Алексей Хадневіч забіў адзіны гол 2 гады таму, літаральна вось у гэтыя ж травеньскія дні Алексей адзначыўся голам тут. Але сёння адзіным голам ужо паспеў адзначыцца Ілля Зайцаў, а можа гол Алексея Хадневіча нас чакае яшчэ наперадзе, бо пакуль Алексей выходзіць на поле, то регулярно адзначаецца голамі, найлепшы бомбардзір нашай каманды, а пакуль давай адзначым класны заход на стрэл ад Ростислава Серага. Хоць часам мы так трошачку і выказваемся наконт тэхнікі Ростислава, але зараз неблага ён складаўся, але троху не хапіла яму, каб трапіць у створ брамы суперніка. Нас, слухай, ужо больш за сотню. Тось, гэта ўсцешна, я кажу пра нашу трансляцыю. Нагадаем, на сёння 1:32 фіналу, далей пераможца гэтай пары крочыцца 1:16, дзе ўжо згуляе з камандай, хутчэй за ўсё, вышэйшай лігі, калі не памыляюся я. То бок шмат наконт сёння пастаўлена. Год таму крумкачы ўжо гулялі ў 1:16, Антось прыгадае, што за гульня была, з кім і як скончылася. Парушаюць правілы футболісты Коласа ў атацы, і Віталій Загмантович будзе выконваць штрафны удар. Так, летась крумкачы гулялі ў 1:16 фінала на стадыёне РЦАР БДУ. Саступілі яны Магілёўскаму Дняпру з лікам 1:0. Адзіны гол забіў у той гульні паўабаронца магіляўчан Красімір Капаў. Да, цікава, на каго выйдзе пераможца гэтай пары, шмат такіх, варыянтаў нас чакае, але спачатку трэба дачакацца заканчэння гэтай сустрэчы. Пакуль яна складаецца на карысць нашай каманды, можна так пакрысе зазіраць у 1:16, але, напэўна, рабіць гэта вельмі рана, бо каманды досыць цікавыя, досыць роўныя, як мне здаецца. Не ведаю, Антось, наколькі знаёмы нашы гледачы. Вось я рыхтаваўся да трансляцыі, гляджу, Бабоўня в гэтым сезоне правяла 5 матчаў, за 5 матчаў прапусціла, уявіць толькі сабе 1 гол. То бок вельмі надзейна каманда гуляе ў абароне, пакуль пра гэта не скажаш, бо ўжо 1 гол яна прапусціла за першыя 10 хвілін. Але, тым не менш, я думаю, лёгка нашым нападнікам, нашай групе атакі сёння дакладна не будзе. Конечно, падаваў, але, на жаль, нікога не было, каб замкнуць гэтую перадачу. Так, ты маеш рацыю. За ўсе гульні гэтага сезона Бабоўня прапусціла толькі 1 гол, але у большасці гульні яна і забівала няшмат. Канкрэтна таксама гэты самы 1 гол, ты кажаш. Слухай, ну давай прыгадаем, ад каго яна прапусціла гэты 1 гол. Гэта якраз такі той самы ФК Салігорск, які папахвае салігорскім Шахцёрам і Партызанам. Некая такая мяшанка дзвюх каманд атрымалася. Так вось, той Салігорск, які ўсіх выносіць з буйным лікам, 25 мячоў, здаецца, за 5 матчаў забіў. Бабоўня здолеў толькі забіць аднойчы. Гэта, напэўна, пра нешта, але ўсё ж такі кажа. Так. Добрая абарона. Парушаюць правілы нашыя гульцы у атацы. Я так разумею, у адсутнасці ў стартавым складзе Варановіча Коўскі сёння будзе штатным выканаўцам стандартных становішчаў, ну, за выключэннем пенальці. Пенальці, як мы бачылі, выконвае сёння Ілля Зайцаў, хаця, можа, будзе яшчэ пенальці, можа, і Януш Ладуцька да мяча падыдзе. Карацей, будзем назіраць за ўсім гэтым, але пакуль менавіта Коўскі выконвае стандартнае становішча ў складзе нашай каманды. Склад сёння досыць цікавы, такі, як мне здаецца, але я думаю, ўсё лёгка тлумачыцца тым, што літаральна ўжо паслязаўтра нас чакае матч чэмпіянату супраць Інформа дакладней, у якім у 5-м туры атрымліваецца, да. А 14 я вас заклікаю ў суботу на стадыён футбольнага клуба Мінск на Маяковскага 127, каб атрымаць крумкачы у матчы супраць медыйнай каманды. Трэба крумкачам выпраўляць становішча. Нагадаю, у матчы апошняга туру, на вялікі жаль, зазналі мы такую вельмі крыўдную, вельмі такую непрыемную паразу на апошніх хвілінах ад футбольнага клуба «Энергетык». Всё тут вельмі завязана і звязана, бо той самы «Энергетык» ён якраз такі пацярпеў паразу ад Бабоўні ў папярэдняй стадыі ў 1/64 Кубку Беларусі і, на вялікі жаль, для заўзятараў гэтай каманды вылецеў. А так бы, можа быць, мы сустракаліся сёння зноў з «Энергетыкам». Так, могли сустракацца з «Энергетыкам», але сустракаемся з капыльскай камандай. Ну, а я нагадаю вам
Футбольный клуб Крумкачи на стадии 1/64 мав перемогу над футбольным клубом Ураджайна з лікам 2-0. Хто у нас тоді голами відзначався? Сеня Стариков, пам'ятаю. А, і Олексій Ходневич. Ну что, Старикова мы сегодня на поле не побачим. Это відавочна від'їжджає Сеня ще відновляється, я так розумію, після пошкодження. Что Кутник на користь капыльской команды, а Алексея Ходневича на поле мы сегодня можем побачить. Это цалкам магчыма. Зазірну я ў протокол, здаецца, я его там бачу. Так, ёсць. Ёсць, да, под 9 номером, по Ходневич. традиции. Человек, якому уже доводился гулять на гэтым газоне, бо, так разумею, для большасці наших футболистов это новый город, новый газон. Что, 20-й номер зараз будзе выконваць стандарт. Это Михаил Тупалов, калі не памыляюся, знаете, з кім я шукаю адресату ў выглядзе сваіх партнёраў, знаходзіць, але не моцным атрымліваецца іх стрэл. І Ростислав щиро адпрацоўвае ў абароне, выносіць мяч наперад, але ніхто з напарнікаў па камандзе яго не падтрымаў. Другим темпом, так бы мовіць, развіваецца гэта атака, але не развіваецца яна ў нейкую небяспеку. Віталь Зігмантович ля мяча. І будзе працягваць ўжо наше нападзенне. Віталь зараз... Ну что, Антош, ты згадаў, як наша команда згуляла ў кубку. Я уже нагадаў, в принципе, які шлях у бабоўні быў у гэтым кубку. Мінімальная перамога з лікам 1-0, прычым досыць драматычны матч атрымаўся. Быў і незабіты пенальці з боку Энергетыка. Гулялі гэты матч на комплексе футбольных палёў футбольного КФП. Вовочек, я уже заблытаўся, што у нас на перспекте пераможцу. Комплекс футбольных палёў, да, футбольного клуба Мінск, да. Уже заблытаўся я трошку. Вось, карцей матч там быў досыць драматычны, і ўсё вырашыў зноў жа 1 гол. І пакуль 1 гол мы назіраем сёння. Марозік за гэты мяч не зачапіўся. Наогул, Антос, слухай, ну, адно з чаканняў на сённяшні дзень матч, гэта якраз такі гол ад Владислава Марозіка. Пора яму распачынаць свае галевыя дзеянні у складзе нашай каманды. Так, час ужо адзначыцца голам, ужо якую гульню. Узнікаюць моманты ў нашага 10-го нумара, але пакуль не шанцуе. Мне здаецца, што яму і не хапае вось гэтага першага гола, каб трошку супакоіцца, каб яго прорвала, атрымаць гэты імпульс у тым ліку. Бо ёсць адчуванне, што яго гэта таксама трошку турбуе. Досыць выніковы ён выступаў летась у складзе Юнік, там за 25 матчаў, здаецца, 12+6 настраляў. Нешта такое. То бок, ну, вынікова можа гуляць гэты нападнік. Шараковы Кутнік. Зноў жа, уже згадаў, Владислав Марозік спрабаваў правым флангам здабыць перадачу ў штрафную, але блакуюць абаронцы бакоўні. І ідзе Кутнік. Зноў жа Коски ідзе падаваць. Ну як ідзе? Давай будем шчырымі. Так, не спяшаючыся пешкі кіруецца да мяча, хаця не спяшацца яшчэ рана, часу наперадзе досыць шмат. Хто будзе ягоным адресатам? Все высокія ў штрафной. Бачым і Гардзейчыка, бачым і Ладучку, але разважаюць абстаноўку футбалісты. Капыльская каманда, якія сёння выступаюць у цёмна-сінім, прыгожым такім, мне вельмі падабаецца па колеравым менавіта афармленні, камплекце формы. Наша ж каманда у белым камплекце сёння выступае з крыламі такімі. Усё як мае быць. І Януш на вельмі высока... Змясціўшагася зараз Віталя Зігмантовича памыляецца наш брамнік, але сам же сваю памылку выпраўляе, да. Ледзь не здарыўся вельмі эпічны момант для нашай брамы. Так, але 44-й Вячеслав Данілевич мог і зраўняць лік у гэтай гульні, але сам выправіў сваю памылку наш брамнік. І наша атака левым флангам спрабуе Владислава Марозіка знайсці наперадзе, але выходзіць мяч ад нашага гульца і чарговы аут. Так, вырашыў паказытаць нервы заўзятарам нашай каманды Віталь. Звычайна такім, конечно, в нашай камандзе займаецца Януш. Прыгадваў я трошечку перадсезонныя матчы, калі некалькі разоў Януш трошку неўдала аддаваў на адрес свайго брамніка, і гэта прыводзіла да небяспекі ад нашай брамы. Гэтым разам і сам Віталь вырашыў таксама адзначыцца такімі дзеяннямі. Ну, спадзяюся, это апошні раз, калі нейкія такія памылковыя дзеянні мы бачым у выкананні яго. Наогул зычым Віталю як мага радзей уступаць сённяшні матч. Хацелася б нам як мага часцей бачыць брамніка суперніка Вячеслава Статкевича. Левым флангом ідзе атака бабоўні.
І Владислав Пушкаров, здавалося, пройшов уже наших оборонців, але ні. Перший на м'ячі Микита Кухцик розряджає гэту ситуацію. Да, звичайно, хвалю я Євгена Гардзецька, але погодіться в цій ситуації трошки не зрозуміє Женю, чому ж це почав напілювати до арбітра, кинув гуляти, а треба було догуляти за той все ж таки момент, бо могла уникнути потенційна небезпека, каб не партнер Євгена. Між тим, давайте, значимо, сьогодні так, нормально завзяторів я бачу на стадіоні, не можу підлічити, потім у протоколі поглядім, але, мені здається, може таке сотні-полтори, а може і більше, я не ведаю, я як гуманітарій. Складано мені полічити, але приємна обстановочка, завзятори на місці, завзятори нашої команди, чую завзятора Бабовні, казали, що будуть і вони кричати. Тобто футбольна атмосфера, вельми утульний стадіон, такі древляні лавки, все як має бути у лепших традиціях наших таких районних стадіонів. Так, хапає завзяторів Крумкачов, хапає місцевих завзяторів. Як то кажуть, такі, не сказати обов'язково, але такі, як кажуть, провінційний вайб. Це вельми здорово. У добрым, да, сенсі, ні в якому разі не образити завзяторів глядачів цієї трансляції. Наоборот, ми щиро з Антошем кайфуємо від цієї атмосфери. Вже 2 роки тому, коли завітував до вас, я і поплавав тут у капелі, і смачно під'їв, все як має бути. Ладно, господарство, футбол ми сьогодні не не тревел-блок від мене. Тому сочим за футболом, бо поколь Морозик з цим м'ячом віддає на... Кого? На Зайцева по колі Рибусова. Зайцев, так. Ілля Зайцев. Що тут у центрі поля змагається Януш Ладуцька. Нас на Баранова, Баранов далі направо, на Пантелей, Ганенко, Пантелей. Похвалявся з сірими. Недокладна передача вийшла у нашого нападника. І від Сірага м'яч виходить, але звернути увагу на те, як незадоволений був Ростислав, апелював до арбітра, але апеляції даремні, і він свого рішення ні в якому разі не змінить. Ну що, у нас все більше і більше у трансляції. Сябри, вельми раді вас бачити. Нагадаємо, глядимо матч на YouTube-каналі Крумкачов. Тому взаємодейничайте з нами у чаті. Я бачу, ви досить і так активні. Ось писали нам, що не на ту користь ми з вами лік відкрили. Написали ми, що Бабовня у нас перемагає. Уже виправили це у нашій трансляції. Лік все ж таки поколь на користь Крумкачов. Бо розумію, коли ти, хто долучився до трансляції тільки недавно, побачили, що лік на користь 1-0 Бабовні, могли трошечку здивитися. Між тим, давай відзначимо, що гульня така, кольки у нас пройшло. 23 хвилина і дві, то був саме екватор першого тайму. Досить ровна така гульня. Даш певної переваги Крумкачова, але і суперник наш не цурається ходити в атаку, може робити це. Так, ровна гульня, багата на моменти, що з того боку. Да, може бути, сьогодні шмат голов побачимо, хоча, щиро кажучи, пригадуючи ту статистику, яку ми з тобою обмірковували, то на шмат голов сьогодні би не доводиться розлічувати. Може бути, один гол в матчі ми вже і побачили. Ми з тобою не будемо супроти, коли цей гол виведе нашу команду далі. Ну, тут порушають правила футболісти Бабовні. Це, здається, номер 33 Станіслав Грицькевич. Зносить он нашого гульця. І... Без попередження отримується, да, у нас в цій ситуації обійшлося. Це пригадуємо з тобою кінець минулого матчу нашого чемпіонаті, яким гарячим, яким багатим на картки, навіть видаленні він отримався. Це жарсті, мені здається, так гету ще не сутішилися в моїм серці, коли що. Не так давно це було, в неділю гуляли ми матч, який скончився поразою нашої команди з ліком 1-2. Напевно, той матч варто було глядіти для тих опошніх 10 хвилин, коли ми побачили 3 голи, і безліч жовтих, і червону картку. А Вакульковський шукає адресата і знаходить чию голову. Нічию! Морозик може з льоту. Це і робить. Похвалим, напевно, ми з тобою нападника за таке рішення. Мав момент удару, досить неблагим гэты стрел атрымаўся. Так, але, на жаль, пакуль што міма. Што ж, калісьці павінна прабіць нашага 10-го нумара на галы. Спадзяемся, што гэта будзе ў гэтай гульні. Слухай, ох, трошку неудало так низом выносіць. І Баранов гэты мяч перахапіў, на Морозіка ён яго адрасуе, ёсць магчымасць зладзіць атаку Крумкачоў. Што, Коскі не дацягваецца да гэтага мяча, працягваецца наша атака, але
мусяць разрадзіць абстаноўку ля свае брамы футбалісты Бабоўні, і ўжо пахне контратакай ад гэтай каманды, але ж не. Замітусіўся мяч так у цэнтры, і трошку не можа ён знайсці сталых гаспадароў для сябе. Коска спрабуе далей на Марозіка, але абаронцы Бабоўні добра гуляюць на газоне. Гулец Бабоўні, пакуль што, і вось зараз арбітр звяртае на гэта увагу, спыняе гульню. Што ў нас там на газоне, не паспеў звярнуць увагу? 9-й. Зміцер Каваленя. Здаецца, гэта былы футбаліст партызана, калі не памыляюся. Партызана. Большая частка футбалістаў Бабоўні, як я паспеў заўважыць, так звязаныя з горадам Салігорскам. То есть гуляў у партызане, што датычыцца маладых гульцоў, то яны выхаванцы акадэміі Салігорска, школы спартовай. Да, і сама Бабоўня за сваю гісторыю неаднойчы мяняла назвы. Можа быць, цікавіўся, ты прыгадаеш, якія назвы былі ў гэтай каманды? Ці не памятаеш, Антось? Не, добра, я просто думал, что так само глядел ты эту информацию. Вось, я нешта читал, что и строителем команда называлась пэўны час, и Добрицы так само. Вось, то бок... Так само, Ростислав Серый спрабаваў першым быць на мяче, але першы Статкевич. Вось, я скончыў сваю думку, нават такую цікавую формулёўку ў інтэрнэце пабачыў, што ў Бабоўні было больш назваў камандаў, чым трафеяў у гісторыі каманды. Аднойчы эта каманда заваёўвала такі, значны, мне здаецца, трафей. Былі яны чэмпіёнамі Мінскай вобласці, калі не памыляюся я. І гэтым як бы калекцыя ўзнагарод такіх, сур'ёзных у гэтай каманды абмяжоўваецца, хаця, таксама чэмпіёны Мінскай вобласці досыць сур'ёзнае дасягненне, як мне здаецца, Мінская вобласць заўжды так адзначалася высокім узроўнем, высокай канкурэнцыі каманд. Таму не будзем пераменшваць якраз такі гэтай узнагароды на карысць каманды. А тут парушэнне правілаў. Звоніў Владзіслаў Марозік. Што ж, пабачым чарговы штрафны выкананне гульцоў Ткачоў. Пакажам, хто будзе яго выконваць. Коски адвакат прыходзіць да мяча. Ты маеш рацыю, ён будзе выконваць усе штрафныя. Вось і зараз. Пакуль на поле, ведаеш, не з'явіцца Артём Варанович, то я думаю, да, будзе все выконваць наш японскі футбаліст, які спачатку сышоў, потым все ж таки вярнуўся ў склад нашай каманды. Мы, так бы мовіць, рады. Гардзейчык на Алексея Баранова. Так, Алексей Баранов. И уже 2-0. На 28-й хвіліне наша каманда падвойвае перамогу. Давай адзначым гэтую камбінацыю. Коскі падае, знаходзіць галаву Еўгена Гардзейчыка, тот скідвае на Баранова, і Баранов робіць лік 2-0. Такім чынам, ужо за 28 хвілін гэтага матча Бабоўня прапускае ў 2 разы больш, чым за 5 мінулых матчаў. Гэта не можа не цешыць. Асабіста мяне, не ведаю, як вас, паважаныя заўзятары. Антось, я думаю, гэта класны пачатак для гэтага матча. Скажу шчыра, такога я і не чакаў. Так, гэта вельмі класны пачатак гэтага матча. В комментариях нам пишут, какие Бабовня выиграет. Бачите, заўзятары Бабовні не губляюць аптымізму, вераць у камбэк сваёй каманды. Часу наперадзе сапраўды багата, праўда, небяспекі даўно ля брамы Крымкачоў мы не бачылі, але тым не менш ведаем мы, што ёсць такія каманды, якія могуць вельмі лёгка, вельмі хутка перагарнуць ход матча, але спадзяюся, што гэта не пра матч сённяшні. Чарговае парушэнне правілаў, я не магу, дакладна не могу сказаць, хто гэта быў, але штраф... Галоўнае, што без жоўтай карткі абышліся ў гэтай сітуацыі, няма папярэджання, толькі можа быць вуснага кшталту. Вось у каментарах нам падказваюць, што розыгрыш штрафнога супер. Сапраўды, сябры, дзяліцеся ўражаннямі, я цалкам пагаджуся, што вельмі прыгожа была разыграная гэта камбінацыя. Так, ведаце, па падручніках, па ўзорах, проста па нейкіх лекалах выканалі стандарт нашыя футбалісты і крочаць яшчэ адну сваю атаку, але Марозік. Далёка мяч адпускаў наш футбаліст і адбіраюць яго ўжо гульцы Бабоўні. Панцелей Іваненка блакуе гэтую падачу і аут на карысць Бабоўні. Што тычыцца Бабоўні, тая згуляла ў чэмпіянаце, Антось нагадае, 4-5 гульняў. 5 гульняў. Нагадай, можа быць, якія вынікі гэтых матчаў. Пакуль... Што тут?
І офсайд у нас тут був, сябры, не пужайтеся, калі што, калі раптам не заўважылі, офсайд быў і ніякага гола тут не будзе залічана. Так, згуляла Бабовня за гэты час 5 матчаў, атрымала 3 перамогі, 1 нічыя і 1 раз і 1 параза. Перамагла Барысаў Гайну 1-0. Після паразы ад Салігорскага, як ты нагадував, Алексей, 1-0. Після нулявая нічия з футбольним клубом Слуцк. Ну, гэта не той Слуцк, які у вышэйшай лізе, чи за все Слуцк 2. Після перамога над Кронанам 1-0, Стаўпецкі Кронан. І літаральна в минулым тыдні гасцявая перамога буйная над Жодзінскай Ракетай, таксама новая команда в сённяшнім сезоне з лікам 3-0. Ну, як ужо нагадвалі, у Кубку 1/64 перамаглі ФСК «Энергетик» з лікам 1-0. І таким чином атрымліваецца, што Бабовня ў сваім дывізіёне, якраз такі на рэгіянальным этапе другой лігі, пакуль займае 3-е месца, саступаючы толькі Салігорску і Червеньскаму Коласу. Так, пакуль што 3-е. Што, ёсць шанец пазмагацца у нашага футбаліста, хто гэта быў Коскі, а тут Марозік прэсінгуе Брамніка і такім чынам аут на карысць нашай каманды. Чаму я прасіў цябе згадаць, як каманда выступае ў гэтым сезоне? Хацелася яшчэ прыгадаць, як каманда выступила ў сезоне мінулым. 5-е месца ў сваім дывізіёне заняла, і вось не хапіла ёй літаральна аднаго радка, каб трапіць у плэй-оф сваёй Мінскай вобласці і, можа быць, пазмагацца за выхад у фінальны этап. А так трошку, ну, літаральна. В сваім дывізіёне 5-е месца, у дывізіёне, здаецца, Захад. Это у меня перед вачыма некія маланкі, ці сапраўды нешта на небе было такое. То у меня галлюцинации, напэўна. Добра, бо моцна я переживал за надвор'е. Ведаеце, у нас такая открытая трансляцыя, калі палье дождж, то, сябры, баюся, і трансляцыю у нас з вами сёння не будзе. Таму все разам ставім свечкі, спадзяемся, выказваем просто думкі да космоса, кіруем, каб у нас дажджу сёння не было. Не павінна быць яго і па прагнозе надвор'я, выключна такое футбольнае, урэшце-рэшт травеньскае надвор'е, цёплае, з шалёным ветрыкам яно тут было перед пачаткам трансляцыі, пакуль, здаецца, вецер супакоіўся. Карацей, самае, што імна ёсць футбольнае надвор'е. Нават трошачку зайздрошчу я сабе, што я тут, а вы не. Адчулі б вы, да, кайф гэтага надвор'я разам з намі. Гаспадароў, тусіцца паміж футбалістамі Кумкачоў і Бабовна не паспяваюць адныя набыць, адразу гуляюць. А тут парушэнне правілаў на газоне нумар 77, гэта, не памыляюся, Владзіслаў Пушкароў. Але пакуль што без картак. Спадзяемся, што з нападнікам каманда гаспадароў усё будзе добра. Так, ні ў якім разе не хацелі, каб гэты матч перарываўся на нейкія вялікія паўзы, аказання дапамогі. Хай ён не губляе тэмпы, мы з вами будзем назіраць досыць цікавы, абаюдавостры футбол сёння, бо разумею, зноў заўзятары ў нас абедзвюх каманд прысутнічаюць, таму, калі ласка, падтрымлівайце свае каманды ў каментарах, дзеліцеся ўражаннямі, задавайце нам пытанні, з вялікай радасцю будзем адказваць, а бачым пакуль нешта сур'ёзнае ўсё ж такі з Владзіславам Пушкарёвым, бо доўга ён на газон не ўздымаецца, мусіць. Так, як мы бачым, брыгада хуткай дапамогі ідзе да поля, нешта сур'ёзнае, відаць, з нападнікам. Тебе сардэчка не ёкае, калі бачыш брыгаду хуткай дапамогі? Не адгукаецца ў сэрцы? Прыход гукаецца, прызнаюся, прыход гукаецца. Галоўнае, то есть, глядзі, стрымлівайся, калі што, каб сам не пабег на газон дапамогу аказваць. Хаця, калі будзе такое жаданне, тут вельмі небяспечна ў нашай браме, і супраць Віталія Захматовіча правілы парушаюць. Зноў Віталь на газоне, ведаеш, такія флешбэкі з матча мінулага я лаўлю, але гэтым разам ужо выходзіў ён у верхавую барацьбу, сам асэнсавана ішоў на гэтую рызыку і сам жа пацярпеў. Але, здаецца, ўсё добра з Віталём, працягнем гэты матч. Так, з Віталём усё добра, ну і ўсё добра і з Владзіславам Пушкаровым, вяртаецца таксама на поле. Так, у поўных складах каманды працягваюць гэты матч, зычым ім гэтага і надалей. І Віталь Захматовіч далёкіх стрэлаў шукае адрасата ў выглядзе свайго партнёра, але, на вялікі жаль, першымі на мячы футбалісты Бабоўні.
Слухай, обіцяли нам гучну підтримку завзяторів Бабовні, я її поки не чую, а хотів би. Хочеться мені такої футбольної атмосфери, завзяторів Крукачова я по традиції чую, вони тут, під нами, під нашою просто імпровізованою коментаторською недобудкою, назовемо це так. А Кулькоски з м'ячом, є шанець у Коски. Вельми небезпечний. І буде черговий кутник. Ну давай отзначим Коски, як заправський нападник, не губляючи ні секунду на розвороті, пробив, правда трапив суперника, але тим не менш. Похвалю нападника за то, що не губляв ні секунди і сам же пойде виконувати ще один стрел. Хоча й навес, а може і розіграш ми побачимо у виконанні нашої команди. До речі, коли ти пам'ятаєш, Олексій летось у одной тут за другой крумкачі зустрікалися у Століні з Новою Прип'яттю з Ольшани, тоді Коски відзначився голом. Судовно пам'ятаю той матч. Довелося мені прокоментувати. Вельми довга дорога до Століна нас чекала, покуль Коски на Серга, той цікаво прокидував на партнера, але кончилося все недокладним стрелом Євгена Гордейчика, коли не помиляюся я. Так ось, заправді, довга дорога до Століна чекала нас летось, але тим не менш, це було варто того. З ліком 3-1 перемогла наша команда. Тим більше, хтось ти пам'ятаєш, як вельми неупевнено складався, пробачте за тавтологію, початок минулого сезону для нашої команди. Ну і тоді у той гульні 1:32 тоді і перше пропустили на самому початку гульні. Да, літерально там на 3-4 хвилині, коли не помиляюся я, і здолі перегорнути ту гульню, а поки сьогодні гуляємо більш надійно і впевнено. І не дозволяємо супернику створити небезпеку для своєї брами, це так само тішить. Морозик скидував на партнера. Баранов, Зіданов виконав. На жаль, не дійшла ця передача до Ростислава Серого. Згодися. Троїх, один супроти троїх. І... Ну, той випадок, коли один у полі воїн опинувся, як кажемо про нашого Олексія Баранова, і я моцно хочу вірити, що прес-служба за брамою зняла цей момент і потім розбере це так само. Покаже нам усій цій пригожості фінт Олексія, який справді вельми класно виглядав у динаміці. І шкода, що не скончився її докладна передача. Покуль Коски для м'яча і буде виконувати уже, може ти лічив у голові, але мені здається, що по-доброму може сьомий, який кутник для нашої команди, мені здається. Сьомий не сьомий, але четвертий – це доклад. На жаль, нікого нема, як цю передачу замкнути. Ну так, може вітер трошки йому зашкодив, бо погодися, ти вже опошні так хвилини трошки узмацнився вітер, і може бути це придасть некий такий шарм у гульні, побачимо такі нечекані м'ячі, удари кручені, які під цим вітром будуть ще цікавіше виглядати і більш складаними будуть для брамників. Ухцик перший на м'ячі. Або на Морозика, але там перший оборонця Бабовні. Від нашого гульця зійшов м'яч між полі і номер 23, так, Сергій Корнушенко. Хутко кидає м'яч за боковою лінією поля. У центрі назначена Пушкарова, але там перший Януш Ладуцька. Хамай разобрались в этой непростой ситуации наши футболисты. Лена Великий жаль, выпускаем мяч за боковую. Слушай, зазираю я у чат трансляции, пишут нам, божечки, можно за Виталя свечку поставить, а то не, что ее натерпел сейчас за 2 месяца. Ну, соправды, Виталю ніяк не шансує, а пошні місяці, пам'ятаємо, і у передсезонних гульнях, не що його там со Шківиці було, так, коли не помиляюся. Так, у самої першій товариській гульні, супроти Макслайна 2, самого жорстке сутикнення було, і пошкодив Сківицю наш брамник. Здається, у наступній гульні товариської не гуляв, супроти Городів, здається, не гуляв, але Ягор генералов, здається, поміняв його. І от жалко. Ось тиждень тому гульня з енергетиком. З ФСК енергетиком, так. Хлопці там з урожайним гулять, вже двічі згуляли, зав'язують. Так, з енергетиком. Ну, двічі згуляли, ще згуляємо третій раз, другое коло ж буде. З енергетиком, так. Може ще й плей-офф. Сутикнення супроти Амана Ашрафі
Мы ще дагэтуль зараз побачимо, чим скончиться гэта атака. Нічим не скончається. Віталій Загнатович спокійно забирає м'яч у руки. Розпочинає нашу атаку. Лазу далі на Ростислава Серого. 1 супротив 2 оборонців. Не цураются сегодня наши футболисты такими лонгболами отправлять мяч наперед на Ростислава Серга, на того же Владислава Морозика. Может быть, это тренерская установка такая. Певно, разбирали бабовню, может быть, наши нападники такие больше динамичные, больше хуткостные и могут забегать за спину соперника, поназираем за это мы. Покуль аут на користь нашей команды на полове соперника Пацалей Иваненко. Крайний оборонца нашей команды выполняет свои самые, что и на есть непосредственные обовязки. Этот на Серого, але не доходит между нашего нападника. Один Гордеевич спробував на Коски, але, на жаль, не може як слід працювати за мяч наш японський полуоборонца. І хотів сказати, атака Бабовні, але вона так само нічим не скончається. Вот сказать, что Вячеслав Статкевич передал привітання нашему Виталию Загмантовичу, поскольку вельми хутко мяч от одного брамника дошел до другого. Ну так, такую брамнівську солідарність вирішив проявити брамник Бабовні. І вельми часто сьогодні губляють, вельми хутко губляють команди м'яч. Не пам'ятаю я тоді, як довго він тримався у ногах одної команди. Что, без порушения правил сошлись тут 23 номер, Ростислав Серый опинувся на газоне, але тим не менш порушение правил уголовный арбитр не фиксует, а Серый заробляє вельми перспективний стандарт для нашей команды, и знову незадоволений ён діяннями бокового арбитра, то есть супокоює його, вельми зараджений на цей матч вийшов Ростислав, вже не перший раз на газоні і не перший раз виказується активно на адрес арбітра. Ну, треба трошки тримати себе в руках, бо можна за таку активну риторику і отримати жовту картку. Так, хотілося, щоб гэта його активність, як кажуть, гэта запал, криху інше речище, не словами, а голами доказав. Мы сподіваємося, що він ще сьогодні у гэтай гульні своє слово скаже. А наш між тим безпечний стандарт, коли м'яча Коски, високорослі, Євген Гордейчик, Нікіта Купців. Побачимо. У нас між тим 43-я хвилина матчу стартувала, літерально 2 хвилини нам зосталося до перепинку. Сьогодні у нас є резервовий арбітр, може бути він навіть покаже, скільки часу буде додано до тайму першого, а хвилинка як мінімум повинна бути, бо були 2 голи, оказували допомогу, а покуль Коски, не дарма, видиш, ён апеляваў да галоўнага, што вельмі блізка стаіць сценка, вось ён у яе і трапіў якраз і зарабіў, здаецца. Путник заробил. Не, шкода, что нема у нас такой просунутый. Какой просунутый? Просто статистики зернули мы с тобой по выниках тайма. Сколько школьников подала наша команда, бо мне здається, ну, больше 5 докладно, може под 10 і так само виконали наші футболісти. Страждають в эту ситуацию гульцы. Вже не змог пройти номера 5-го, до речі, так само капітану Бабовні Павла Лазовського, ось таке сьогодні 5-х номеров. Капильський 5-й номер опинився мацніший в этой долі. Пишут нам снова в комментариях, что установка такая может быть играть выносом вперед, и там должны цепляться, возможно, газон плохой, и низом через короткий пас тяжело играть. Но на самом деле, у меня такое вражение, во всем точно не веду, поспел ты оценить газон. Як не прозреваю і шоу, досить приємне враження покинув, так, може з якими трошки плявами, але мені це по якості все ровно виглядало неблаго. Баранов гэтым разом не атрымалася у Алексея адзначыцца голом. І Коски небяспечна гуляў, як мне здаецца, высока задзіраў гэтую нагу, але няма парушэння правілаў. І Гордейчик на Баранова. Вельмі часта я цягам сезона блытаю Гордейчика з Барановым, мне яны так падобныя, трошки антропометрычна для мяне. Подозревать хотя бы по обутку. Гордейчику в червоных бутсах, а Баранов таких срабрыстых. Только так их можно и огрознивать сдаля. А так
Ти маєш рацію, вони антропометрично подобні. Ростислав Сєра змагається супроти Станіслава Грицькевича, так, це 33 номер. Більш досвідчений, більш зрослий. Валіз Бабовні у гэтай долі переможців виходить. А тепер чергове ауто виконання наших гульців. Хто Ілля Зайцев буде кидати? Так, Ілля Зайцев буде кидати. Що сигналізує арбітр? Дає свисток на перепинок? Перепинок, так. Таким чином нічого у нас быццам бы не было дададзена до гэтага першага тайму. Ну, сябры, зафіксуем, што лік пасля першага тайму 2-0 на карысць нашай каманды. А той, хто адзначыўся галамі, нагадаю я, бо мог забыцца ўжо. Ілля Зайцев з пенальці і Алексей Баранов сталі аўтарамі голу у сённяшняй гульні ў гэтай першай палове. Што ж, зараз нас чакае прыкладна 10-15 хвілін перапынку. Адпачнуць футболісты, адпачнем мы і побачимся з вами хвілін праз 15. Как это чемпионат мира, да?
3. Все. Ну что ж, вяртаемся мы на стадион спартова-аздараўленчага комплекса у горадзе Капыль на другі тайм 1:32 Кубка Беларусі паміж камандамі Бабоўня Капыль, футбольны клуб Крумкачы Мінск. Нагадаю, пасля першай паловы гульні лік 2-0 на карысць Крумкачоў. Галамі ў першай палове адзначыліся Ілля Зайцаў з пенальці і Алексей Баранаў. Гэтую трансляцию для нас проводжу я. Для вас проводжу я, Антон Вакульчик, и разом со мной мой поплечник Алексей Борисевич. Еще раз вітаю. Да, вітаю вас, сябры. Сапраўды лік 2-0, але гэта не значыць, што Крумкачы ўжо закрылі гэты матч. Цалкам можа быць інтрыга. У нас сёння адзін гол у выкананні Бабоўні, і зусім іншы матч мы будзем з вами назіраць. Тым больш адбыўся перапынак. Трэнер мог нешта падказаць сваім футбалістам і, можа быць, скарыстаюцца яны гэтым, каб трошку падраўняць, адквітаць розніцу ў ліку. Сябры, нагадаю, гэты матч глядзіце вы разам з намі на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Як заўжды, пад трансляцыяй вас чакае спасылка на Donation Alerts, па якой вы можете нас падтрымаць не проста словам, а справай. Справа, якая вымяраецца грашыма, за што мы вам будзем дужа удзячны. Я таксама нагадаю, у этой трансляцыі ёсць чат, у якім вы можете дзяліцца з намі сваімі ўражаннямі. Што, з атакі пачынае гэты тайм, у тым ліку і наша каманда. Зайцу зараз закідваў наперад, але не знайшоў адрасата ў выглядзе наших футболистов. Так, першым на мячы быў брамнік Бабоўні Вячеслав Статкевич. Давай, то есть, трошку побежимся, звернем увагу на то, ці не адбыліся у нас нейкія замены ў стартавым складзе. Пакуль всіх тых жа футболістаў я назіраю, але, здаецца, у нас Пантелея Іваненкі на полі няма, а замест яго мы бачым каго? Нумар 17 Максим Казюренко. Так выйшла. Адбылася у нас першая замена ў перапынку. Ты добра зазначыў, сышоў з поля нумар 2 Пантелей Іваненко, і замест яго па пазіцыі замена, скажу вам, нумар 17 Максим Казюренко. Ну што ж, як мы бачым, замена адбылася і ў складзе футбольнага клуба Бабоўня. Мы бачым на полі нумара 8, гэта Трофим Лапанік. Зараз будзем разбірацца, каго ён все-таки змяніў. Так, разберемся з гэтым, і тады, Антось, я прапановаў прыгадаць складу, у якіх каманды выступаюць. Давай хутенька з табой глядзець, хто ж у складзе Бабоўні у нас знік. Калі разберемся з гэтым, то нагадаем і склад Бабоўні, напэўна. Так, калі не памыляюся, на полі няма нумара 23. Гэта... Не, ёсць нумар 23. Ёсць нумар 23. 11-го. Так, ты маеш рацыю. 11-го нумара няма, а 11-й... Таксама ёсць, ведаш, як складана зразумець. 98 бачым мы з табой. Сябры, ў жывым эфіры будзем з вами разбірацца, хто ж у нас поле пакінуў, а не назіраць за гэтым футболам. Што, Антось, да, паглядзі, 98 ёсць на поле ці не. Я пакуль тады агучу склад, у якім Крумкачы выходзяць на другі тайм, і пасля гэтага паспрабуем разабрацца са складам Бабоўні. Такім чынам, Крумкачы на другі тайм выходзяць у наступным складзе. Першы Віталій Загмантович па-ранейшаму, 5-й Януш Ладучка, капітан нашай каманды, 7-й Ілля Зайцаў, 10-й Владислав Марозик, 13-й Евген Гардзейчык, 18-й Алексей Баранаў, 20-й Коски Наміката, 23-й Ростислав Серый, 83-й Ян Камароў, 96-й Микита Кухтик і нумар 17-й свеженькі Максим Казюренко, які выйшаў на фланг абароны замест Пантелея Іваненкі. Ну што, 98-го няма на полі, да? 98 на полі ёсць. Таксама. Атрымалася разабрацца ці не, Антось? Ці гэта застанецца такой таямніцай? Ну, добра. Побачым, чым скончыцца гэта атака. Ілля Зайцаў, удар! Добра гуляе Вячеслав Статкевич. Выбываюць абаронцы. Што ж, пакуль, здаецца, мы разабраліся, каго няма на полі ў складзе Бабоўні. Зараз прадставім вам склад каманды гаспадароў сённяшняй гульні. Нумар 1 у браме Вячеслав Статкевич. Нумар 5 капітан каманды Павел Лазоўскі. Нумар 9 Дміцер Каваленя. Нумар 11 Максим Проташчык. Замест нумар 13 Ягор Аткевич на поле пакінуў. Замест таго ў перапынку выйшаў нумар 8 Трофим Лапанік. Нумар 20 Михаил Тупалаў. Нумар 23 Сергей Карнушенко. Номер 33 Станислав Грицкевич, номер 44 Вячеслав Данилевич, номер 77 Владислав Пушкаров и номер 98 Ягор Сверыхин. Головний тренер команды Владислав Ляшчук.
Таким чынам, сябры, выканалі мы амаль афіцыйную частку, толькі нагадаем, Антон, з табой, што галоўны арбітр сёння Олег Гурченко з Магілёва, яму дапамагаюць Ілля Аржеўскі і Андрей Дегтяренко, резервовы сёння ў нас суддзя маецца Александр Сеўрук і інспектор сённяшняга матча Барыс Кавалеўскі. Таким чынам можам з тобой спакойненька ўжо назіраць за футболом. Спадзяюся, спакойненька не атрымаецца, хочацца трошку мітусні, градуса, накалу, інтрыгі ў гэтым матчы пабачыць. Каб да апошніх хвілін ён нас трымаў у напрузе. Бо, я так разумею, сёння заўзятары абедзвюх каманд назіраюць за гэтым матчам у трансляцыі. Бачу я, што пішце вы ў чаце, што і Бабоўня руліць, і што Бабоўня здолее адгуляцца, скараціць лік на табло. Таму зычым мы інтрыгі гэтаму матчу, хаця мы, прэс-служба крумкачоў, каментатары, якія каментуюць менавіта для YouTube-канала гэтай каманды, мы зычым камандзе сёння перамогі і не прапускаць галоў, сысці і запісаць на свой рахунак яшчэ адзін сухі матч Віталю Зыгмантовічу. Добра, тут гуляе Мікіта Кухцік, выбівае мяч за бакавую лінію. Будзе аут на карысць футбольнага клуба «Бабоўня Капыль». Ну і паколькі ўжо мы ўзгадалі, што не ў тым складзе, якім пачыналі гульню, каманды выйшлі на поле, адбыліся змены. Зараз паведаміць, якія гульцы яшчэ могуць дапамагчы сённяшнім камандам узмацніць, мабыць, іх на поле. Футбольны клуб «Крумкачы» на лаве запасных. Это номер 12 брамник Кирилл Щербин, номер 3 Алексей Козловский, номер 4 Мирослав Тамкович, номер 9 Алексей Ходневич, номер 21 Алексей Яузрезов, номер 24 Максим Пролеска, номер 44 Артем Баранкович, номер 77 Александр Баранович и номер 89 Сергей Лынько. А тым часам падачу са стандарту выконвае Михаил Тупалов. Безадрасна апынулася яна ні туды, ні тую галаву, ні таго гульца, дзе яна знаходзіць, і ўжо аут на карысць Крумкачоў. Слухай, ну замены мусяць быць, я так думаю, неўзабаве, бо прыгадаем, што літаральна паслязаўтра Крумкачам гуляць матч чэмпіяната супраць Інформа. А 14:00 распачнецца гэты матч на Маяковскага 127, таму ратацыя павінна быць, трэба даць адпачыць футбалістам, гуляць трошку іншым, каб у суботу усе былі ў досыць добрых кандыцыях, хаця не проста гэта будзе. Ну, ось як падалося і мне, і заўзятарам нашай каманды, што брамнік каманды «Бабоўня» ад свайго гульца, кажуць, гуляў рукамі, але на думку арбітра сённяшняй гульні ўсё ў рамках правіл, ўсё ў межах правіл. Ну, арбітр у нас сёння з табой сур'ёзны, казаў я ў першым тайме, што це найлепшы арбітр чэмпіянату Магілёўскай вобласці летась. То бок сур'ёзны чалавек сёння са свістком, а не абы хто. Олег Гурченко, нагадаю я, прадстаўляе ён Магілёў. Далёкая дарога яго сёння чакала, далёкая дарога чакае яго яшчэ назад, але напэўна яна вартая таго, бо сёння граюць Крумкачы. Гэта гонар, мне здаецца, для любога арбітра абслугоўваць гульню гэтай каманды, а пакуль Крумкачы спрабуюць зачапіцца за гэты мяч, взяць яго пад кантроль, але не атрымліваецца. Гэта, хаця пад мае словы, неяк ужо другую, трэцюю, пятую перадачку дакладну робяць нашыя футбалісты і трымаюць мяч пад сваім кантролем. Маранов направо на Владислава Морозика. Владислав, чтобы добить Владислава, вертая на Яна Комарова. Ян, удар! Прямо в руки Статкевичу. Небяспечна бил Комарова, але прочитал этот удар Вячеслав Статкевич и спокойно забрал мяч в руки. Вот уже атака команды «Бабоўня». Протасчик. Штрафной. Перший гуляє Виталий Зыгмантович. Спокойно забирая мяч. И порушая правила. Максим Протасчик. И первая желтая картка у сегодняшней гульни. Звернув увагу ти на те, що Ілля Зайцев там у нас добре у порядку газон. Бачив, ні, гэты момент? Зайцев нешта з газона нейкі такі, да, кавалак там дзёрнуў зямлі, я не ведаю чаго, дастаў, выкінуў за межы поля. Ну, такі працавіты хлопец, не цураецца папрацаваць на зямлі, добраўпарадкаваць газон.
І давай адзначым, што пратащик, ведаю, Антос, любіш ты каламбуры, люблю іх і я, ну па-сапраўднаму пратащу, працягнуў гэты мяч праз нашага Януша, але ўсё ж такі не здолеў адзначыцца голам у гэтай сітуацыі, хаця патэнцыял у этого момента, відавочна, быў большы. Дарэчы, калі так паглядзець, то ў сённяшнім сезоне, калі так казаць, ён лепшы бамбардзір каманды. Цэлыя два мячы, здаецца, да, Ну на так, гэтым калі, рахунку? хаця не адзін ён, 5-й нумар капітан Павел Лазоўскі таксама 2 мячы, вось яны ўдваіх пакуль што. Забілі ў 2 разы менш, чым Алексей Хадневіч, давай назовем это так. Між тым, Хадневіча таксама сёння чакаем у другой палове. Алексей ва ўсіх матчах, дзе бы ён не выходзіў, адзначаўся голам. Нагадаю, адзначаўся голам Алексей Хадневіч на гэтым стадыёне. Бачыў, як гэта на ўласныя вочы 2 гады таму, у 23-м годзе. У матчы паміж Чэрвеньскім Коласам і той самай бабоўні, якую мы назіраем сёння. Бабоўня — каманда, якая выступае сёння ў цёмна-сінім такім камплексе формы. Зноў жа дзяліўся ў першым тайме. Антось, табе як гэты колер формы? Мне такі вельмі супакойвае мяне, калі на яго гляджу. Вось мне гэты колер формы нагадвае 2019 год, калі клумкачы гулялі з берасцейскім Рухам. Тады такі, як кажуць, быў момант, калі падчас спякоты, бо на поўдні ж гулялі, гаспадары выйшлі на поле ў блакітных камплектах, а наш клуб гуляў у белым. Зараз побачым, чым точная атака. Козюренко навес, але, на жаль, нічым не сканчаецца гэта атака. Так вось, скончу сваю думку. Гаспадары гулялі тады ў блакітным камплекце, а нашы ў белым. І вось пасярод першага тайма арбітр той гульні папрасіў гаспадароў змяніць цішоткі. Вось яны змянілі блакітныя цішоткі на цёмна-сінія. І вось так гулялі ўсю гульню. Тады тая гульня скончылася, дарэчы, калі так працягваць думку, з лікам 1-0, тады адзін гол забіў легенда нашага клуба Александр Яцкевіч напрыканцы першага тайму. Зараз побачым, чым скончыцца гэты стандарт. Закідаў Коскі. На жаль, нікога там не было, але атака працягваецца. Марозік адгуляўся Зайцаў, Мля. Я гляджу, што 2 апошнія кутнікі ў выкананні Коскі не атрымліваюцца. Першы напрыканцы першага тайма, памятаеш, выконваў ён мяч, усіх пераляцеў тут гэтак жа. Трошку трэба падладкаваць, падстроіць прыцэл, я думаю, Коскі, хаця такімі тэмпамі на поле можа і Александр Варанович з'явіцца. Штатны выканаўца ў стандартных становішчах, і бачым, можа быць, вось якраз такі адчулі, што ў Коскі не ідуць стандарты, перадалі мяч Іллю Зайцеву, але разгулялі яны мяч все з тым жа Коскі. У Коскі зноў не атрымліваецца падача ў штрафную. Што папраўку на вецер не зрабіў, здаецца, наш Коскі, а вецер такі трошку ёсць. Ён супакоіўся цягам матчу, бо перад матчам мы тут сябры хваляваліся, як бы нам камеру не знесла гэтым вятрыскам. Але пакуль што мячом валодаюць нашы гульцы. Ян Камаров з Барановым. Цяжка яму. Серы, Ростислав Серы. Замечаю, тут нейкая такая сутычка в цэнтры поля. Давіда з Галіафам, так бы мовіць, высокі статны Баранаў і свеженькі 8-й Трофім Лапанік на поле. Лапанік. Запаліліся жарсці на поле, мы гэта любім, але галоўнае, каб без траўмаў, без выдаленняў. Здаецца, гэта быў не Трофім Лапанік, гэта нумар 9 Зміцер Каваленя. Лапанік на бліжнім флангу. Дзякуй, што выправіў мяне, да, сапраўды. 9 нумар Зміцер Каваленя. І якраз ён, здаецца, і... Цікава, Каваленя гуляў у тым фінале супраць Крумкачоў. Я нават так палезу, пашукаю. Ведаш, ёсць пауза ў гульні, цікава мне зірнуць. Выпускай Кракена! Можа быць, у яго якраз такі нейкія ўспаміны з Крумкачамі ёсць. Это Кракена! Як мы можам бачыць, у нас рыхтуецца замена і рыхтуецца выйсці на поле ніхто іншы, як Сергей Лынько. Калі што, калі ты раптам пытаў, вы паважаны заўзятары гэтай трансляцыі, Каваленя якраз такі ў тым матчы ў фінале другой лігі ў сезоне 2023 ўсё ж такі паспеў 20 хвілін згуляць супраць нашай каманды. Узроставы футболіст, 41 год яму сёння. Самы дарослы з тых, хто на поле, а у нас жарсці працягваюць распальвацца. І ўжо бакавыя прыходзяць на дапамогу галоўнаму.
Трэба супакоіць арбітрам, не губляць кантроль над гэтым матчам, бо не хочацца бачыць бойку, хочацца назіраць футбол. Толкнулся к 10-му желтому. Так, і ось. Як ми бачимо, рихтується вийти на поле не тільки Сергій Ленько, але і Олексій Хадневич. І, можливо, ми побачимо сьогодні його гол у браму команди Скопиля. Ну що ж, побачимо. Здається, 2 гады таму забіваў ён у правую браму, калі што, сёння можа быць у левую браму Алексей Хадневич заб'е. Такім чынам поле ў нас Коскі пакінуў, я бачу, і пакідае. Слава Серы. В принципе, все прадказальна досыць. Такая цяжкая у нас узростовая артылерія, ведаеш, якой на двоих ужо 70 з хвостиком гадоў так-то. 35-гадовы Ленько і 38-7, я уже не памятаю, колькі Хадневичу дакладна. Ну, калі так подумаць, то і у Коласа маецца свая ўзростовая артылерыя. Як ты згадаў, той же Зміцер Каваленя, той же Віталь Касцюрин, які знаходзіцца ў запасе яшчэ на лаве нумар 7. Таму, як ты на самом пачатку гульні зазначыў, каманда роўная. Хто у нас выконвае гэты стандарт? Здаецца, Ян Камароў, калі не падводзіць мяне з Так, рок. гэта ён, Ян Камароў, будзе закідаць мяч у штрафную. Хто там, дзе першы на мячы? Номер 33. Станислав Грацкевич на мяч у наших. И что тут? И тут Кутник. Пуская мяч. Выходит мяч за межы поля от Числава Статкевича, паспявае ён дацягнуцца да яго, і чарговы Кутнік. Паколькі Коскі сышоў, будзе выконваць гэты Кутнік Ян Камароў. Да, Антось у каментарях еще подказывают, что Пинская волна пакуль з лікам 1-0 пасля першага тайма перамагае Стэнлес. Там цікавей вастрэй, чым у нас з тобой сёння. Але і каманды розных дывізіёнаў там гуляюць. І што, на Статкевічу парушае правілы Евген Гарздзейчык, выбачаецца перад брамнікам, і будзе стандартнае становішча на карысць ужо гэтай каманды. Уже так узгадалі запасных гульцоў команды Хромкачоў. Нагадаю, хто яшчэ можа выйсці на поле у складзе гаспадароў. Это брамнік номер 16 Зміцер Міськоў, номер 4 Назар Квач, номер 7 Віталь Касцюрин. Парушаюць правілы супраць Трофима Лапаніка. І Антон, слухай, пишет нам знову в комментариях, что Хадневич, как там, еле бежит, але мне здаецца, Алексею Хадневичу и бегать как бы не трэба, ён свою позицию, момент, ён знойдзе и выключна класна реализуе гэта. Мы уже бачили цягам папярэдніх матчаў, что и головой, и абедзвюма ногами можа класна згуляць наш нападнік и завершить атаку своей команды. Так, ясно. Так, ты маеш рацию. Алексей Зміцерович Хадневич сапраўды ведае свою позицию, можа як заўгодна згуляць, што не доказвае, адзначаючыся голам у кожнай гульні. И не одним. І не адным, так. Уже 2 хит-трики, мне здаецца, ці не 2 хит-трики? Так, 2 хит-трики. Я думаю, я уже нешта сасніў, ну. Так, 2 хит-трики. Бачым атаку Капыля, Лапанік. І будзе у мяне ў паузе да цябе яшчэ, Антось, пытанне, дакладней не ў мяне, а ў нашых заўзятараў адрасавалі тае пытанне. Скажите, пожалуйста, как Бобовня показала себя в прошлом году? Нагадай, калі ласка, ты ў першым тайме згадваў. А, ці гэта я згадваў, да? Як каманда выступила летась? 5-е место ў сваёй групе. Натуральна, некалькі балаў не хапіла да плей-офф у сваім дывізіёне, у сваёй групе, каб пазмагацца за плей-офф агульнай другой лігі. Ну и слухай, давай просто адзначым, як бы, ну, что 5-е месца гэта не просто, як бы, у яе там нейкія незразумелыя каманды былі, з ёй жа ў дывізіёне тады і Колас, і Партызан, і Кронен быў вышэй. Кронен, так. І Вікторія з Мар'їної Горкі, ось 4-й радок заняла якраз таки, то бок, ну, неабыякія каманды. Так само, вось калі казаць, то мусіць гэта адзін з самых моцных дывізіёнаў у другой лізе. Таму не просто так 5-й радок заняла гэта каманда, гэта не значыць, што это кепскі вынік. Добра гуляе зараз Максим Казюренко, убівае мяч на
Редкая падзея Олег Кутнік от Бабовні. Будзе выконваць яго нумар 20 Михаил Тупалов. Подача. Перший Алексей Хадневич. Убивае мяч Алексей Дмитриевич. Спрабуюць стрэліць за межу штрафной, але мимо. Віталій Загмантович спокойно будзе уводзіць мяч ад сваёй брамы. Пачынаць нашу атаку. Не зайздрочу сёння трошку болбоем, бо бачым, што няма за брамай ніякай сеткі. І далёка трэба бегаць хлопцам пасля такіх стрэлаў. У нас еще в комментариях пытаются, ходят слухи, что Трофима Лопанника хотели забрать в высшую лигу, но этот парень играет за Эмблему. Сябры не так близко мы знакомые с футболистами Бабовни, не ведаем, какие чутки у вас ходят на великий жаль. Вы запытали, вы про Крумкачи, может, мы вам трошку лепше больше подказали. Але коли хлопцы збирались забрать у высшую лигу, только хвала ему. І зичимо йому всього найлепшого і будемо раді побачити його і у найвищішому дивізіоні нашої країни. Може бути, і сьогодні він себе покаже на полі, не знаю, з'явився на другий тайм. Хорошая правая номер 20 Михаил Тупалов Ильи Зайцеве. Так, спустился Илья Зайцев на левый фланг обороны. Что, выказывая наш капитан боковому арбитру. Да, Януш любить порозмовляти і робить гэта у гэтай ситуації так само. Ну, лепш хай словом, чим як у минулому матчі з енергетиком справи вступають за своїх партнерів, бо так трошки жорстко обійшовся з Ашрафі, який у свою чергу порушав правила на нашому брамнику Віталію Загмантовичу. Пам'ятаєте ви ті опошні хвилини, гарячі, пекельні трималися. Опошні 10 хвилин минулого матчу супроти енергетики, скажу щиро, ще довго, але я вже моцно чекаю гульню другого кола супроти этого суперника. Чекаю, що там буде та ще бойка, буде зараджена наша команда на реванш. Свою команду заряджає завжди Павел Волошевський, то бок бойка вікопомна, хоча за все нас чекає у матчі другого кола. Бачу, ти зараз закладався Ленько на бісіклету чергову, але не отрималося у його це виконати. Атака протягивается. Комаров на Морозика. Владислав Прозленко снова вернул мяч Комарову. Комаров налево на Зайцева. Илья. Пробить Илья. Баранова. Далее Козюренко. Максим. Ёсць простора у Максима, але выбирае ён перавесці мяч на левы паўфланг. Настрел. Руки Статкевичу. Ничем не скончилась эта атака. Да, будзе паскарацца гэта гульня, як мне здаецца, то бок Бабовня разумее, што трэба як мага хутчэй адквітаць хаця б адзін мяч, каб вяртацца ў гэты матч. А у нас уже, між іншым, 68-я хвіліна ідзе, то бок зноў жа экватар другога тайма, не так шмат гуляць, а трэба Бабовні забіваць хаця б адзін, каб вяртацца ў гэты матч. На жаль, не добрался до мяча Максим Козюренко, але атака протягивается. Хадневич. Добро, двоих обошел. И мяч у нас Морозик, удар. Добро гуляет Статкевич. Можно заставиться у наших. Баранов. Продавается бросок, удар. Взваливается мяч с ноги. Алексей. Мяч летит выше. И желтую картку отрымливая Павел Лазовский. Як то кажуть, откладений штраф. Да, найлепший бомбардир, як ми з тобою нагадували. Один з двох найлепших бомбардирів Бабовні, Павел Лазовський, а зараз означається трошку іншим. І давай, значимо, як добре розібрався в цій ситуації резервовий. Ой, не резервовий, а головний арбітр не спинив атаку і дав догуляти. І мог Морозик відзначатися на табло. Але, дякуючи намаганням Статкевича, лік дагэтуль працягвае заставацца 2-0 на карысць нашай каманды. Ну, у нас пакуль, мы бачым, адбываецца замена ў стане Бабовні. Поле пакінуў нумар 77 Владислав Пушкаров. Зараз побачым, хто на поле выйшаў.
флангом Бабовня розпочинає свою атаку вже праз центр. Трошки згубила вона темп, замешкався з м'ячом 23-й номер Бабовні. І не атрымалася гэтая атака ўсё ж таки у капыльскай каманды. Так, скончу свою думку. Поле пакінуў Владислав Пушкарова, нумар 77, замест яго, як мы бачым, на поле з'явіўся нумар 10, гэта Михаил Зерскі. Баранов размагаецца на правый фланг, два мяч за боковую лінію. Зайцан точно нагадвае нам заўзятары, хто гэты матч каментуе, твоё прозвішча я чую. Таму Так, яго таксама вельмі добра чую. не чырваней, трымайся і Нашы заўзятары заўсёды на вышыні, падтрымліваюць усіх, і каманду, і каментатараў усіх. Вось за гэта мы іх і любім. на вышыні мы сёння з тобой давай будзем шчырымі, стаім высока, глядзім далёка, назіраем за футболам, які пакуль складаецца на карысць нашай каманды. Няма парушэння правілаў гэтай сітуацыі, менавіта такое рашэнне прымае галоўны арбітр сённяшняга матча і маглі арганізоўваць сваю атаку, але замест гэтага абараняюцца крумкачы. Ёсць шанец адквітаць адзін мяч у Бабоўні. Яны гэта робяць, нумар 11, Максим Протасчык. І робіцца адзіным лепшым бомбардзірам. Лепшым бомбардзірам адзіным робіцца. Гэта трэці гол. А тым часам ішла 71-я хвіліна матча, калі ліку гэты матч стаў роўным 1-1, хацеў бы сказаць я, але ж па-ранейшаму лік 2-1, ўсё ж такі на карысць нашай каманды. Не забегаю я наперад, лік роўны, спадзяюся, сёння ўсё ж такі не стане. Ну вось яна інтрыга ў гэтым матчы. Так, заўзеем за крумкачы, але інтрыгу пабачыцца ўсё ж такі трошачку хочацца нейтральным заўзятарам гэтага матча, тым, хто падтрымлівае у тым ліку Бабоўню. Я памятаю, што іх заўзятары таксама глядзяць гэты матч. Бачыў я актыўнасць вашего гаспадарства па трансляцыі. Таму працягвайце падтрымліваць сваю каманду. Я думаю, будзе большасць колькасць нашых гледачоў. Улічваючы тое, як развіваецца гэты матч, вельмі важна супакоіць трошку гульню нашим футболістам. Я думаю, могуць быць і пэўныя карэкціроўкі з боку нашага трэнерскага штаба. Пакуль атака Бабоўні праз цэнтр. Ёсць варыянты справа, ёсць варыянты злева, але ўсё той жа 11-й нумар за гэты мяч зачапіўся. Парушэнне правілаў. Тут картку атрымлівае Трофим Лапанік. Вельмі небяспечна ён згуляў супраць Іллі Зайцева. Про Трофима нам між тым пишуць у каментарях, што ён все ж таки больш спецыяліст па трэцім тайме. Што б гэта не значыла, сябры, шукайце свае схаваныя сэнсы. Я свае здагадкі пакінуў пры сабе, але тым не менш вашымі каментарамі дзелюся з імі. Каментаваць гэты матч нашмат цікавей і весялей, таму заклікаю вас да актыўнасці ў чаце. А пакуль Зігмантович будзе шукаць далёкім стрэлам адрасата, тым больш там ёсць каму за мяч зачапіцца. Можа і Лынько, які не такі высокі, а можа і у тым ліку Хадневіч за гэты мяч зачапіцца, таму ягоны рост гэта дазваляе рабіць. Атака, Бабоўня, Лапанік. Партнёры, але перахопліваюць мяч нашы гульцы. Лынько ўжо спрабуе знайсці Хадневіча. Таксама няўдала. Зможа атака капыльскай каманды. Лазоўскі. Мне все болей і болей пачынае падабацца гэты матч. Цікавыя 20 хвілін нас чакаюць. Зайцеву трэба акуратна згуляць супраць суперніка, паказвае галоўны, што трэба Трофіму падымацца. Так, чыста згуляў. Наш сёння нумар, наша атака Камароў. Як далей на Лынько. Між тым, давай адзначым, пашанцавала зараз Паўлу Лазоўскаму. Небяспечна ён чапляў Камарову, калі б той упаў, магло б і яшчэ адным папярэджаннем скончыцца ў гэтым эпізодзе. Гэта было б другое для Паўла Лазоўскага, таму добра, што я на нагах устаяў гэтай сітуацыі, як мне здаецца. Так, вельмі добра. Нейкім сэнсе. Зараз матчу Віталя Зігмантовіча. Спакойна, трэба супакоіцца. Распачынаць свою атаку. Зігмантовіч далёка закідае наперад. Розік на Хадневіча. Ну, ці будзе чарговы мяч? Браму Бабоўні ад Хадневіча. Пакуль што не, але падае наш 9-й нумар, але на думку
Олега Гурченко все чисто. Здесь уже атака Бабовни, Зерский. Поташчик. Правый фланг, где мяч. Да, Бабовня відавочна активізувалася в апошні хвилини, шмат стварає для нашої брами. Тому треба брати м'яч під контроль і переводити його на полову суперника, чим зараз поспіхово займається наша команда. Линько шукає Морозика. Владислав. Виляв Статкевича, зміна Ленько. Ну що, може м'яку пустить Сергій Линько. Класно зараз виконував маестро. І не менш класно згуляв і... Оборонцы Бабовни, не побачили мы с тобой, кто это был, але адзначым дзеянні абаронцаў. Бо у гэтай сітуацыі здавалася нічога ўжо не зашкодзіць Сергею Лынько зрабіць лік 3-1. Прыгожа было. Будзем пераглядаць з вами пасля матча гэтыя моманты, упэўнены я, а пакуль Камароў направа гэту атаку развівае. Так, вельмі прыгожа і здае, 23 нумар, здаецца так, это ён быў, Сергей Карнушенко. Не менш добра згуляў, убіў мяч просто са стужкі брамы. Ну, але атака працягваецца, Камароў налево на Зайцева. Ще злева прапануе себе Сергей Ленько, але знаходзіць Яна Камарова, далей на Баранова, Алексей, пас на Козюбенко, Максим. Подача ў штрафную на Хадневича. Што гэта, ці удар, ці скидка, але... Ну что, это уже я познаю по антропометрии, уже по внешнім выглядзе Трофіма, я Лапанніка ўжо вывучыў, сябры, віншуйце мяне з гэтым. Ще хвилин 15 і буду ведаць увесь склад уже досыць добра. Ілля Зайцев будзе кидаць мяч за боковой. Комарова, Ян. Зваливаецца мяч ноги. Футболисты Бабовни будуть кидаць мяч за боковой. Что, тым часам 77 хвилин у нас на гадзінніку, літаральна там 13 хвилин нам назіраць асноўны час. Я думаю, і ўпэўнены ў гэтым, што хвіліны 2-3 павінна быць дададзена. Таму яшчэ хвілін 15 назіраць нам гэты матч, які з кожнай хвіліны робіцца ўсё больш пякельным, цікавым. І інтрыга ў ім пакуль яшчэ не памірае. Мы бачым, актывізаваліся заўзятары Бабовні, тое, чаго мы хацелі. Да, такімі тэмпамі, Антос, не буду чуць я цябе, ты мяне, пакуль парушае правілы Ілля Зайцев. І стандарт на палове Крумкачоў я бачу вялікай камандай, вялікай групай футбалістаў. Зараз Бабовня накіроўваецца ў штрафную пляцоўку Крумкачоў. Ёсць разлік на гэтае стандартнае становішча. І самотны Сергей Лынько ў кампаніі 33-го нумара. Гэта у нас, падкажы, хтось. Станіслав Грицкевич. Знаходзіцца ў цэнтральным крузе. Можа быць, контратаку зможа зладзіць наша каманда. Але, на жаль, не атрымліваецца удар нападніка Бабовні. Так, здаецца, быў... Так, это был номер 10 Михаил Зерский, який недавно літаральна з'явився на полі. І Віталій Фермантович буде виконувати цей удар. А у нас між тим відбувається заміна. Кидає поле номер 10 Владислав Морозик. Замість того, коли не помиляюся, виходить на поле Артем Воронкович, номер 44. Дзячыць Владимир Бушма Владислава Морозика нешта кажа таму. Цікава было б даведацца пасля гульні. Што? Можа быць, і пачуем мы это пасля матчавым інтэрв'ю, а пакуль дзячым мы Владислава за тыя хвіліны, якія ён правёў на поле, і зычым поспехаў Артёму. Самы час, як мне здаецца, адзначыцца сваім голам і трошку супакоіць інтрыгу ў гэтым матчы. На жаль, не атрымалася у Сергея Лынько прыняць гэты мяч. Зайцев з Лынько. Фланг левый у нашей команды взаимодейничая. Кович, далее на Хадневича. Перший Карнушенко, выбивая мяч за боковую линию. Так он уже будет протягиваться. Той же Ілля Зайцев будет кидать. Да, але, напевно, нікуди не будуть спяшацца ўжо наші футболісты, улічваючы перамагу ў ліку, перавагу мінімальную, але за гэта можна вельмі лёгка паплаціцца, як мы бачым у гэтай сітуацыі, бо Бабовня з мячом
вялікімі сіламі, в прынцыпе, рухацца на нашай палове, але адпрацоўвае ў абароне Максим Казюренко. Нагадаю, ён выйшаў на пачатку другого тайма, яшчэ досыць свежы футбаліст, павінен быць досыць свежы, хаця ўжо шмат адгуляў у тайме другім. Ну что, левый фланг Бабоўні ў справе. Подача, Трофим Лопаник сразу не добирается до мяча, але добирается после, тут Илья Зайцев и порушая правила 8 номер Бабоўні Іллі Зайцеве. Добра, што стрымаўся Трофім, бо калі б больш яўна адкінуў гэты мяч, то мог бы і другое папярэджанне атрымаць і ўжо пакінуць гэтае поле і сысці з гэтага поля. Шмат так і не згуляўшы сёння. Загматович не спяшаецца. А Трофіма якраз такі, я так бачу, і мяняюць. Я все правильно разумею, здаецца, бо сышоў ён за броўку, вось так. Я ж не памыляюся, то есть ён у другім тайме толькі выйшаў, і вось такая зваротная замена. Толькі выйшаў, зноў яго змянілі. Ось ужо змянілі яго, зараз пабачым, хто з'явіўся на поле замест номера 8 Трофима Лопаника. Вот тут змагаецца на флангу Зайцев, Хадневич. Рознуў на Зайцева. А гэта нумар 7 Віталь Касцюрин заменяет Трофима Лопаника. Відаць, Владислав Ляшчук зняў свайго 8 нумара якраз праз гэта, што мае жоўтую картку. Не просто, што мае жоўтую, а то, што ўжо рызыкуе атрымаць яшчэ адну жоўтую. Ўжо былі перадпасылкі для гэтага, таму каб не застацца ў меншасці, все правильно, мне здаецца, робіць трэнерскі штаб. Не зусім добра ўвайшоў у гэты матч 8 нумар Бабоўні. Тоже парушае правілы Ян Камароў. Лазовскі. Мяч адбірае ў Камарова, як бы. Да, Бабоўня трошачку вось у гэтыя літаральна секунды, хвіліны падпрыціскае крумкачы, забірае мяч пад кантроль, парушаюць правіла хто? Максим Казюренко. Максим Казюренко. Ще адзін стандарт будзем назіраць мы з табою. А стандарты Бабоўні гэта можа быць нешта небяспечнае. Бачым, што з вялікімі сіламі ходят у штрафную футболисты суперника, пишут нам в комментариях: Бабовня вперед, молодцы парни. Ну, не могу не погодиться я, правда, классный футбол мы сегодня назираем, может быть, там часом не такие высокоякостные, как хотелось бы нам, але боевиты, цікавый, интригованный, соковитый. Такий добрий травінський футбол в рамках Кубка Беларусі, де права на помилку у команд нема. Что ж, мы бачим, відбувається подвойная змена Бабовні. Заходять з поля номер 9, Смітер Ковалєній, номер 33, Станіслав Грицькович. Замістив, я бачу, номер 55. Побачимо, чим скончиться ця атака. Якраз 55-й Микита Михаленя. Мог першим дотиком відзначатися в цьому матчі, але пішов м'яч вище. Так, пішов м'яч вище. З усіма замінами розібралися, Антош, нічого не пропустили? Это тот, который мы думали, что вратарь. Так, здається, з усіма розібралися. На полі з'явилися номер 55 Микита Михаленій, номер 97 Євген Паньков, до речі, асистент головного тренера Бабовні Владислава Ляшчука. Зараз побачимо, чим скончиться ця атака. Баранкович спробував першим дійти до м'яча, але, на жаль, не отрималося. Оборонці Капельської команди були перші. А тут порушає правила Євген Паньков на Іллі Зайцеві, уже які фол на собі ловить Ілля Зайцев, уже так само не злічиться, як і кутники наші за всю гульню. Слухай, я так розумію, що у складі Бабовні вже тільки Назар Квач і брамник Дмитрий Міськов на полі не з'явилися, а так всі свої заміни футболістів, які чекали свого часу на лаві запасних, тренерський штаб використав. Так, тільки гэты двоє. Тільки гэты двоє гульцов яшчэ не вийшли. На жаль, нічим не скончається гэта атака. Все
Сергей Лунько прокладался до мяча, але вышэй мяч пайшоў. У нас уже 85-й, Антон, с тобой хвилина стартует. Все менее и менее часу застается в этом матче. Я думаю, эмоции только будут нарастать у ближайшие хвилины, бо вельми высокая цена зараз будет володения одной ці другой команды. Так, 5 хвілін асноўнага часу і, напэўна, арбітр сённяшняй гульні Олег Гурченко дадасць. Хвіліны 2-3 гэта дакладна, бо былі ў нас паузы, ось, як цяпер, і парушэнні, і шмат замен. Таму, здаецца, хвіліны 2-3 накіне. Да, и это отрымливается вось ты 8-9, я не ведаю, хвилин матча, які уже все вырашыць, хто крочыць далей. Нагадаю, в 1/16 фінала Кубка Беларусі, дзе ўжо пераможцу гэтай пары будзе чакаць каманда вышэйшай лігі. Не атрымалася падача, ну дакладней атрымалася, але наўпрост у рукі да Статкевіча, той не губляючы ні секунды хуценька вяртае мяч у гульню, але не атрымалася атака, не атрымалася зачапіцца за гэты мяч футбалістам Бабоўні, тым не менш мяч пад іх кантролем, і все большымі і большымі сіламі яны будуць крочыць наперад. Тупалов спрабуе закінуць мяч далей. Першым абаронцамі атрымалася у Михайла Зерскага зачапіцца за гэты мяч. Атака працягваецца, Михаленко ўжо на Зерскага, Зерскі адкідае 98 номера Свирыхина. И что тут? Взятого рукой згуляв. Спіжонів трошку зараз, мені здається, Хадневич у этой ситуації. Треба було все ж таки не так ефектно, але все ж таки більш ефективно згуляти. Перший на мячі Сергей Корнушенко и сумленно штурхае яго Алексей Хадневич. И тут уже вось сапраўды полыхнули эмоции уже. И тут уже вось чаго мы, кажем, не хотели, то и здарылася. Эмоции пачалі біць праз край. Класс, сябры. Сказал бы я, але не падабаюцца мне такія праявы ў футболе. Это, конечно, відовішна, але руки пайшлі ў бой і раздирают уже, все ж таки разводят разные боки. Мне цікаво было назирать в этой ситуации, что головный абстраховался трошки от ситуации, дышал, я тут ни при чим, свисток у меня, але это быццам бы не потребная мне речь. И что, червоне мы сегодня побачим, все ж таки Хадневича выдаляют. И 23-й номер, и поле Сергей Корнушенко. Ведаеш, Хадневич у нас адзначаецца ў кожным матчы, правда, сёння адзначаецца не галявым дзеяннем. Яшчэ одна чырвоная картка. Кто? Артем Воронкович? Так, Артема Воронковича выдаляют. Да, главное разобраться у ситуации и пригадать всех, кто это поле покине, бо пакуль. Я так бачу, что Хадневич поле-то еще не покинул. Хотя відавочна мы бачили, что в ягоны бок адресовал. Так, Артема Воронковича выдаляют. Треба сысці Артему, все ж таки Незадаволены, спрабуе нешта высветліць з Вячеславом Данілевічем, але не трэба гэтага рабіць. Таким чынам удвох пакідаюць поле наши футболисты, атрымліваецца 2 выдалення у Крумкачёва и одно у Бабоўні. Таким чынам наша команда застаецца у меншасці ў гэтай ситуации. 9-10 працягнем мы гэты матч назіраць, калі нічого не пропустил я, перелечу на всяких футболистов на поле. 9-10. Так, 9-10. Да, 9-10 перелечу, все так и есть. Ну, вось у меншасці застаемся мы у ситуации, якая того не вымагала. Навошта вось было зараз так жорстка, непрадказальна трошечку, ну, незразумела, непаслядоўна рабіць звыш дасведчаному Алексею Хадневичу, я гэта трошку не разумею, шчыра кажучы, але не я на поле, там зусім іншыя эмоцыі ў паветры вітаюць. Таму застаемся ў меншасці і будзем назіраць апошнія хвіліны гэтага матча. Добра гуляе Віталь Сабантович. У нас між тым, як бачым, рыхтуецца яшчэ адна замена. Складана
мне здалёк вызначыць, хто ж там на полі з'явіцца. Калі бачыць па камплекцыі, то падаецца мне, што гэта Алексей Козловскі, нумар 3, але дакладна будзем глядзець, то хто сапраўды. Тож атака нашай каманды Баранов, Давид Лынько, уже не добирается. Добирается. Добрался все-таки. Казалось, что не добрался, але добрался. Наш нападник на мяча и аут на нашу корысть. Да, вырашыў прытрымаць трошку гэты мяч у гэтай сітуацыі. Сергей Лынько все правильно робіць, час зараз працуе на карысць крукачоў, бо давай будзем шчырымі. У меншасці гуляем мы, трэба датрымацца ў гэты матч, а можа збегаць ва ўдалую контратаку і закрыць усе пытанні ў гэтым матчы. Ну што, Козловскі замест каго? Так, Алексей Козловский замест Максима Козюренки. Покидая поле наш 17-й номер. Ще одна зворотная замена ў гэтай матчы атрымліваецца. Еще одна зворотная замена. Што у нас будзе? Козловскі па пазіцыі згуляе замест Козюренкі ці нешта іншае прыдумаў у гэтай сітуацыі Владзімир Бушма. Паназіраем. Будуць у нас яшчэ некалькі хвілін у гэтым матчы, а пакуль яшчэ адзін аут зноў жа на карысць нашай каманды, але бачым, невялікімі сіламі яна туды ідзе, як бы ісці няма каму. Толькі 8 палявых у нас зараз. Спроба удара Сергея Лынько. Мимо, і ось уже чергова атака капыльскай каманды. І нават Лынько крочыць назад, каб дапамагаць сваёй камандзе, бо разумее, што байцоў на полі не хапае, не поўны склад у нашай, на аднаго менш, чым у суперніка. І вось так, трошачку на адбой, але не варта цурацца гэтага ў такой сітуацыі, мне здаецца. І у нас, Антон, зноў жа, як я табе абяцаў, больше гледачоў ужо там па 200 чалавек глядзяць гэтую трансляцыю, што не можа не цешыць. Ну, сапраўды, сам матч, то, як ён развіваўся, той лік, які на табло мы бачым, дыктуе тое, што выклікае ён падвышаны попыт, і Лынько з Гардзейчыкам той закідушку такую наперад робіць, але безадрасная яна апынулася, і мусім абараняцца зноў. Так, на жаль, нікога няма наперадзе, але ўсе на сваёй палове, бо, як ты правильно сказаў, байцоў не хапае. Дар, добра біў Ягор Свірыхін, але не менш добра гуляе Віталій Загмантович. Трошку паказатаў нашыя нервы, давай будзем шчырымі, Віталій. Так не адразу зафіксаваў гэты мяч, тым не менш у надзейных, у доўгіх руках Віталя ён будзе знаходзіцца, я думаю, бліжэйшыя секунд 10 перад тым, як Віталь запусціць яго далёка, высока. А давай адзначым тое, што два гэтыя выдаленні сведчаць пра тое, што ў матчы 1-16, калі крукачы пройдуць туды, не дапамогуць ні Хадневіч, ні Варанковіч, чтобы група атакі згубіла два надзейныя байцы, калі што. Пра гэта таксама варта сказаць. Пасля раз побачым, чым скончыцца гэта атака. Лазовскі праводзіць. Добра гуляе Козловскі і выбівае гэты мяч за межы поля. Уже патрабуюць нашы заўзятары, каб суддзя даў свісток, але пакуль гульня працягваецца. Закід у штрафную тут Лабуцкая, але мяч сыходзіць ад 10-го номера Бабуні Михайла Зерскага. Уже позирая на свой годинник Олег Гурченко. Знаете, хутка вось-вось уже дасть фінальний свисток. Ну, ми з тобою не бачили, на великий жаль, колькі ж додатців не було, не бачив я резервового з табло. Тому будемо чекати виключно до свистку, нема нам іншого варіанту, як орієнтуватися у тим, колькі ще гулять гэты матч. Лынько позмагається. Перший Статкевич, на жаль, не хапіла Сергія Лынько, але атака протягується, як вона хутка захлинулася. І випускають м'яч за боковую футболісти Бабоні. Що, може бути фінальним ми почуємо, товариш арбітр? Ні, не спішається він завершати цю зустрічу. Зайцев буде шукати адресата, але, напевно, треба кидати далей, як мага, Іллю. На Комарова ён адресуе. І що, порушення правил? І, напевно, апошній стандарт ми побачимо в гэтым матчі. Виключно всі гульці Бабовні у штрафной. І, напевно, треба Сергію Лынько допомогти своїм, бо... Так, і навіть
Вячеслав Станкевич так само долучается до своих поплечников, до своих одноклубников. Дошка штрафы. Ну и что ж, чем скончится? Перший Виталий Зигмантович на мячу. Штрафа подожди. И все, и гучить финальный свисток. Віншую я вас, спадарства, гэта была вельмі непростая гульня для нашай каманды, не глядзячы на тое, што першы тайм канчаўся з лікам 2-0, а у нас жарсці працягваюцца на полі, у нас Зигмантовича выдаляюць. За што? Не разумею я, але я не на полі, напэўна, нешта сказаў на адрес суперніка Віталь, трэба трымаць сябе ў руках. Слухайце, ну трэба размову трэнерскаму штабу праводзіць з футбалістамі, бо гэта не справа. 3 чырвоныя атрымліваюць у адным матчы выключна за кошт эмоцый, а не па гульні. Ну я такога не разумею, хлопцы. Наконт Віталя Зигмантовича таксама не разумею, бо ўжо атрымаў свою чырвоную картку ўжо пасля таго, як даў фінальны свісток. Але чаму, для чаго гэта было, але... Тым не менш, сябры, віншуем вас з гэтай няпростай перамогай. Будзем чакаць мы лёсавання на нашай каманды. Даведаемся, з кім наша каманда згуляе на стадыі 1/16 фінала. А сёння канстатую перамогу з лікам 2-1. Нагадаем, што сёння галамі адзначыліся. Антось, хто, нагадай, калі ласка? Ілля Зайцев з пенальці у першым тайме. Ілля Зайцев з пенальці і Алексей Баранов. У другім тайме адзіны гол у складзе Бабоўні забіў Максим Проташчык. Ну што, сябры, дзякуй, што глядзелі гэты матч з намі. Пабачымся на футболе ў суботу. Запрашаю вас на гасцявую гульню чэмпіянату супраць Інформа, якая будзе о 14 гадзіне на стадыёне футбольнага клуба Мінск на Маяковскага 127. Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич і Антон Вакульчык. Дзякуй, спадарства, да пабачэння. Так, шановне спадарства, дзякуй за гульню, заўзятам дзякуй падтрымку.